Александр Лукашенко пачынае шукаць наступнага прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Такую выснову можна зрабіць з ягоных заяваў. Якія варыянты разглядаюцца? Ці выбар падзе на аднаго з сыноў? Ці Лукашенку цікавіць меркаванне беларусам? Пакуль узурпатар вылівае тоны хлусні на Польшу у небывалым па працягласці выпадзе, Светлана Тихановская у Польшы ж пачынае кантактаваць з камандай прэзідэнта США. Сёння мы абмяркуем гэтыя тэмы ў праграме «Пра свет». З вами Сергей Пелеса. Вітаю вас на Белсаце. А со мной в студии мой коллега Дмитрий Мицкевич, автор рубрики, новой рубрики у «Просвете. Линия фронту», до якой мы вернемся крыху позднее. А спочатку мы со Дмитром обмеркуем гучные заявы Александра Лукашенки, звязанные с передачей улады, с ягоными сынами, с тем, что найбольш нас усіх цікавіць. Вось падчас этой пресс-конференции, вядомай у дзень выбораў, Лукашенко у адказ на пытанне журналіста агенцтва Reuters заявіў, што будзе думаць пра кандыдатуру наступнага прэзідэнта Беларусі. Прапаную паслухаць ягоную заяву, і пасля мы з тобой абмяркуем. Мы будем думать о том, кто будет продолжать эту миссию президента. Мы будем думать. Мы никого не будем давить, это бесполезно. Бесполезно. Нас могут задавить, если мы будем чрезмерно на кого-то давить. Но народу будем предлагать кандидатуры те, которые будут помоложе нас, смена поколения идет, и которые могут удержать тот курс, который мы сформировали и который проводим. Зміцер, Лукашенко толькі цяпер пачне думаць, і то магчыма пачне думаць, про то, хто будзе працягваць ягоную місію. Так? Чаму 30 год на гэта не хапіла, як ты думаеш? Ну, мне здаецца, таму што гэта чарговы падман, ён проста і не будзе ні пра каго думаць, таму што калі б ён хацеў пра кагосьці думаць і выбудоўваў нейкую стратэгію, калі б ён меў нават сам нейкі доўгатэрміновы курс, то ён бы ўжо даўным-даўно пачаў бы яго рэалізоўваць, не даводзячы сітуацыю да такіх экстрэмумаў, які мы маем цяпер. Таму што, па сутнасці, у яго-то цяпер і варыянтаў не шмат. І ён выдатна разумее, што любое нейкае хістанне ва ўладзе, увогуле, в трыманні той сітуацыі в Беларусі пад такім ціскам рэпрэсій можа стаць для яго фатальным. І таму мы проста бачым, што гэта такая класічная гісторыя, калі чалавек завязвае ўсё на сябе, будуе сістэму такім чынам, што без яго яна працаваць не можа. І ён гэта выдатна разумее. Плюс, зноў жа, гэта памнажаецца на ягоную параною, паколькі ён нікаму не давярае. Па сутнасці, мы ж вось зараз, калі паглядзім, возьмем нават спісы людзей, якія з ім пачыналі працаваць з 90-х. Вось з ягоных такіх сяброў і набліжаных застаўся па факце толькі адзін чалавек. Віктор Шэйман. Менавіта. Вось гэты чалавек, якому ён паручае таксама часам як крызіснаму менеджеру нейкія найбольш там адказныя і важныя кірункі. А больш ён пастаянна тусуе гэтых чыноўнікаў. Ён пастаянна іх там перакалашмачвае для таго, каб яны не выбудоўвалі нейкіх сувязяў, кланаў, груповак і гэтак далей. І адпаведна, у яго таксама няма сістэмы такой, як перадаць гэтую ўладу для таго, каб гэты картачны домік не разваліўся. І тут проста такое мысленне, што да, канешне, я ў чарговы раз скажу, што мы будзем думаць. Ён і ў 20-м годзе гэта казаў. Ён і раней гэта казаў, што ну вось мы там падыдзем да моманту, калі будзем нібыта думаць пра перадачу ўлады. Але ён пра гэта не думае, бо ён выдатна разумее, што гэта абсалютна непрымальны варыянт, і ён кожны раз спрабуе чапляцца за нейкія вось гэтыя саломінкі для таго, каб утрымацца ля ўлады. Так. То бок ён дае такую фальшывую надзею, так, каб, маўляў, мы абмяркоўвалі вось гэтыя планы пра палітычную спадчыну, пра транзіт улады. Насамрэч гэтага не адбываецца. На пачатку года сёлета Лукашенко яшчэ перад выбарамі казаў пра маладое пакаленне, пра змену пакаленняў, пра перадачу ўлады дзецям. Так? Такое ўражанне складаецца, што гэта змена пакаленняў, она тычыцца чыноўнікаў рэжымных, але не яго самога. Так? І вось зноў жа падчас гэтай прэс-канферэнцыі прагучала пытанне пра змену пакаленняў. На твою думку, яна цяпер адбываецца, ну, не з ім, канешне, але вось з чыноўнікамі, з рэжымам.
ці эта гаворка хутчэй пра нейкую там далёкую будучыню? Ну, конечно, мы бачым то, што прыходзяць нейкія новыя кадры, ўжо выхаваныя цалкам пры гэтым рэжыме. Просто тут праблема ў тым, што гэтая сістэма негатыўнага адбора зараз ужо дапрацавалася да такога, што там увогуле няма нейкіх людзей, якія могуць прымаць нейкія самастойныя рашэнні. І тым больш несці за іх адказнасць. І таму вельмі часта з парушэннямі Лукашэнкі здараецца так, што ён іх можа там паўтараць 15 разоў, а зроблена нічога не будзе. Я памятаю, яшчэ даўным-даўно глядзелі на нейкія, напрыклад, паказнікі па сельскай гаспадарцы. І цікава тое, што тыя паказнікі, якіх Лукашенко прасіў дасягнуць яшчэ ў 2010 годзе, не дасягнутыя дагэтуль. То бок гэтая мантра паўтаралася кожны год. Там, вось мы мусім дайсці да такога паказніка, мусім зрабіць тое-сёе. Ну, яно не робіцца. Таму што таксама гэтыя кадры, якія выхаваныя ў гэтай сістэме, ты іх можаш ператасоўваць, там, мяняць неяк, там, выцягваць новых гэтых партыйных дзеячоў, але сістэма адбору такая, што там проста немагчыма вырасціць штосьці нармальнае, паколькі самай галоўнай характарыстыкай з'яўляецца лаяльнасць. Проста мы зараз назіраем фактычна такі упадак феадальнага ладу толькі в мініяцюры. Калі все будуецца на лаяльнасці, то рана ці позна ты прыходзіш да сітуацыі, калі вакол цябе адныя, так мякка кажучы, некампетэнтныя людзі, якія проста ты можаш загадваць колькі заўгодна, але калі яны не могуць яны вырашыць гэтую задачу, не могуць. Карацей, адпаведна, атрымліваецца так, што ён нават калі часам кімсьці публічна незадаволены і кажа, што там трэба змена пакаленняў, трэба яшчэ хтосьці, але прыйсці могуць як мінімум толькі такія ж, альбо яшчэ горшыя. І калі ён публічна імі незадаволены, то гэта таксама паказуха, паколькі, слухай, ты ж іх сам прызначаў. То бок гэта ж не тое, што яны там выбарныя былі б, так? Калі б яны дзесьці са знешніх крыніцаў прыходзілі. Не, гэта людзі, якія выраслі ў гэтай сістэме, адмыслова так все культывавалася. І калі мы нават кажам аб тым, што нават в школах цяпер адукацыя падмяняецца ідэалогіяй, то чаго хацець? Вось такі вынік. Так, працягну твою тэзу пра феадальную сістэму, бо складаецца сапраўды ўражанне, што Лукашенко стварыў нешта накшталт такой неафеадальнай сістэмы. Чаму? Тому што кожны раз, калі заводзіцца размова пра перадачу ўлады, то ёсць два варыянты. Альбо гаворка ідзе пра ягоных сыноў, так, ягоныя сыны, хтосьці з сыноў, да, па логіцы феадальнай сістэмы гэта мусіць быць старэйшы сын, але не абавязкова, можа быць такая дзіўная версія, калі не найстарэйшы. Альбо іншая версія, што гэта не сын, але хтосьці, каго ён сам вызначыць. Вот я запрапаную такі варыянт. Прапаную паслухаць яшчэ адну ягоную заяву, фрагмент прэс-канферэнцыі, гэтым разам пра Віктора Лукашэнку, старэйшага сына Александра Лукашэнкі. Паводле феадальнай сістэмы гэта менавіта ён павінен быць наступным узурпатарам. Давайте послухаем другую заяву. Кирилл, молодое поколение – это не мой младший сын и не мой старший сын. Вчера с удивлением узнал, что, оказывается, я своего старшего сына снял с должности, гадкие ресурсы передали, но освободил от занимаемой должности. То есть свидетелем была. Мой Виктор уже давно говорил, слушай, я, может быть, уже не на государственной службе буду, я буду вот заниматься этим. Я говорю, так, работай пока здесь, придет время. Мы ликвидировали эту должность, распределили между помощник по национальной безопасности. Время пришло, мы распределили госсекретарем УАЦ и КГБ. И нормально сейчас работаем. Но я с удивлением узнал, что я, оказывается, своего старшего сына отстранил от должности. Самый послушный у меня – это старший сын. Так, Александр Лукашенко зняў старэйшага сына Віктора Лукашэнку з пасады не абы каго, а саветніка па нацыянальнай бяспецы. І ліквідаваў гэтую пасаду. Ніхто не прыйшоў на гэта месца, так? Там была скандальная сітуацыя, што ён, не маючы тэчкі міністра ці кіраўніка спецслужбы, займаў пасаду в Радзе бяспекі. Дзе сидіць там шэф КДБ, міністр абароны і так далей. Так? Натуральна, што гэта не ўсім падабалася. Зняў з пасаду ліквідаваў. Гэта адбылося, увага, на пачатку 2021 года. Паўгады пасля прайграных выбараў, пасля масавых пратэстаў, калі ўвесь свет убачыў, што Лукашенко лузер, он прайграў, так? Віктор займаўся тым, што ён кантраляваў альбо спецслужбы, альбо частку сілавых ведомстваў. Прынамсі там, дзе можна было кантраляваць, да? На твою думку, што здарылася з Віктором Лукашенком тады, да?
Ну і, канешне, чаму Александр цяпер пра гэта ўзгадаў? Ну чаму ён праз 4 гады пасля тых падзеяў недзе вычытаў і вспомніў пра Віктара? Чаму калі пытанне гучыць пра перадачу ўлады, он узгадвае пра Віктара і пра то, што ён яго зняў? Ці Віктар не справіўся тады з абавязкамі, не змог кантраляваць бяспеку і спецслужбы падчас пратэсту 20-го года, напрыклад, так? Ці Лукашенко ввогуле, мне такая думка з'явілася, а ці не пахаваў Лукашенко свайго сына Віктара Лукашенко? Ну, в пераносным сэнсе. Ці Александр Лукашенко не пахаваў цалкам палітычную кар'еру Віктара? Все, крыж. Далей у Віці шляхі ў палітыку закрытыя. Як ты гэта бачыш? Ну, тут не трэба забываць, што у Віктара Лукашэнкі застаўся яшчэ адзін важны інструмент, і з пункту гледжання Лукашэнкі вельмі важны. Гэта алімпійскі камітэт. І нават нягледзячы на тое, што месцы беларусаў у спорце шмат дзе забаненыя, то бок немагчыма ўдзельнічаць шмат у якіх міжнародных спаборніцтвах, то ўсё роўна для Лукашэнкі вось гэты спорт і ўвогуле прэзентацыя краіны на міжнароднай спартовай арэне вельмі важная. Адпаведна, мне здаецца, што якраз гэты кірунак для яго важны не менш, чым тая самая бяспека. Плюс тут, конечно, той момент, што Віктор Лукашенко не мог справіцца з такой пасадай па той простай прычыне, што адкуль яго возьмецца аўтарытэт. Калі сидзець з такімі людзьмі за столом. Добра, конечно, мы можам шмат казаць аб якасці лукашэнкаўскіх генералаў. Мы можам казаць там шмат пра іх узровень падрыхтоўкі і баявы досвед і ўвогуле разуменне сітуацыі. Конечно, гэта пытанне спрэчнае. Але гэтыя людзі хаця б нейкую частку свайго жыцця в казармах правялі. Яны штосьці рабілі. То бок яны там вялі нейкую баявую падрыхтоўку, то бок яны чымсьці займаліся і ведаюць штосьці пра ваеннае планаванне, забеспячэнне бяспекі. Но Віктор Лукашенко пра гэта нічога не ведае, умоўна кажучы. Ну, практычнага досведу ў яго в гэтым плане вельмі мала. Служба ў памежных войсках у яго ёсць. Так. Ну, зразумела, але гэта не той узровень. І не той узровень проста нават накопленага досведу. І па той інфармацыі, якую я маю, да, вось, ну, з таго разумення, якое было там в колах, для іх Віктор Лукашенко, для гэтых людзей не мог быць вялікім аўтарытэтам проста па гэтай прычыне. То, што ён не выводзіцца з кола вось гэтага генералітэту, так бы мовіць, тых людзей, якія ўсё жыццё ў войску правялі. Я правильно разумею твою думку, што Александр Лукашенко вывеў з гэтай пасады, звольніў і ліквідаваў пасаду пад ціскам сілавікоў. Так выглядае, правильно? Можа быць не толькі што пад ціскам сілавіком, а проста пад ціскам абставінаў. Яму самому, верагодна, можа быць, стала неёмка, што вось такая рэч адбываецца. Таму што, ну, ўсё ж такі, зноў жа, тут могуць быць, як это называецца, бацькоўскія пачуцці, да, вот, як бы, да сына там не так ставіцца і гэтак далей. Крыўдзяць, так, верагодна, можа быць, гэта проста, як бы, такая рэч, калі ён вот часам зразумее, што, ну, да, вот чалавек не вельмі добра пачувае себе на гэтай дзелянцы. Канешне, ён там за нешта адказваў, канешне, ён прымаў нейкія рашэнні, але верагодна, што таксама ён можа быць, да, і вельмі верагодна выконваў першасную задачу па тым, каб сачыць за гэтымі людзьмі, разумець, што яны там, аб чым яны там размаўляюць. Так. Як яны себе паводзяць. Зміцер, да нас далучаецца яшчэ адзін суразмоўца, гэта Евген Волошин, палітычны журналіст і аўтар YouTube-канала «Пара». Вітаю тебе, Євгенія. Вітаю вас. Євген, дякую, што долучыўся до нас. Да тебе таксама пытанне звязанае з транзітам улады, вось з гэтай псіхалагічнай гульнёй, какетствам Лукашэнкі, маўляў, сыйду, не сыйду і так далей. Такое пытанне. Узурпатар з'явіўся на выбарчым участку і потым на прэс-канферэнцыі з наймаладзейшым сынам Колем, Мікалаем, так? Ён фактычна за ім часта ходзіць як тень. Александр пра яго часта успамінае Коля то, Коля сё, Коля гэта. І падчас этой прэс-канферэнцыі была дзіўная такі зачэпка. Александр Лукашенко зачепіў Мікалая, як бы зрабіў выгляд, што той выпадкова з'явіўся, вось і Коля тут, і аднёсся да яго, да? І от пра гэта будзе пытанне. Бо Лукашенко казаў, што гэта будзе новае пакаленне, верагодна, гэта будзе новы прэзідэнт, калісьці там, так? Чаму Александру Лукашенко, нягледзячы на тое, што ён яўна не кажа пра сыноў, і ввогуле такой магчымасці асаблівай няма, Віктар адсунуты ад справаў, Коля замалады, то тым не менш ён Мікалая ўвесь час за сабой цягае, і Мікалай Лукашенко час ад часу выплывае як нейкі палітычны, ну не ведаю, статыст, скажем так, які ззаду за бацькам з'яўляецца.
Я не лічу, што гэта палітычны статыст. Мне здаецца, з тых часоў, калі лорд Тимати Белл параіў Лукашенку браць Колю з сабой, Лукашенко старэйшы побачыў, што ў яго ёсць уласцівасці вось для дыктатара, каб стаць пераемнікам. От было Колю 4 гады, а ён ужо эту сітуацыю ў ім бачыў. Адносіны з целаахоўнікамі, скандалы падымаў. Значыцца, ў будучым можа паказаць Кускінаваць. Такая была інфармацыя ад сваяка каментатара тэлеканала Еўраспорт, які там вось дыпламат у Расіі, што там разыходзіліся такія вось анекдоты пра тое, што нейкі прыём у Крэмлі, Коля праспаў, а да Колі стаўленне як да караля. Прыёмы гэтыя пераносяцца праз Колю. Такая вось да яго пашана яшчэ да такога малога. Мне здаецца, што Лукашенко ўжо тады разумеў, што ён хоча Колю на ролю пераемніка. А Віктор гэтую ролю не цягне. Так, у мяне ёсць яшчэ адзін фрагмент, апошні фрагмент выказвання Лукашэнкі, так? Я вось прапаную паслухаць гэтую сотку, менавіта вось пра верагодна будзе новы прэзідэнт, і потым яшчэ абмяркуем. Будешь президентом. То он в страшном сне это себе представить не может уже сейчас, и ни один из моих сыновей. Поэтому, когда вы говорите, что я сказал, что будущая пятилетка, Кирилл, это пятилетка молодых людей. Я об этом сказал. И пришло время нам передать старшему поколению страну. Не только власть, я говорил о поколении, не о персоналиях, а вы мне сразу, кто это будет? Это будет новое поколение. Естественно, наверное, будет и новый президент. Я ничего не хочу загадывать к 30-му году, потому что у Натальи Ивановны Качановой может мнение поменяться, и она встанет и скажет, да нет, мы не готовы. А еще упрекнет меня, что я бежать собрался. Слушайте, это не в моем характере. Я умирать буду, но никогда не побегу. Вот, поэтому, ну да, будем потихонечку готовить новое поколение. Евген, до тебе еще одно питание, коли дозволишь. Будем потихонечку готовить молодое поколение, новое. Ну, прошло 30 год улады Лукашенки, так? Ну, ему не хапіла часу раней готовить молодое поколение. Ці ты ввогуле веришь вось у гэтыя заявы, што ён у бліжэйшыя 5 год будзе рыхтаваць нейкае там новае пакаленне і, магчыма, будзе новы прэзідэнт? Ці гэта робіцца дзеля таго, каб усыпіць беларусаў, яны поверылі, што вот, ну, добра, пачакаем яшчэ 5 год, ну і будзе новы прэзідэнт. Неяк дажывем. Вось гэты другі варыянт. Тое, што Лукашенко сказаў, будзе, не будзе. Вы памятаеце, як у 2020 годзе ён казаў публічна расійскім медыа, што я не пайду на выбары, абяцаю, клянуся дзяцьмі. Ну, прайшоў час, кляўся дзяцьмі. Нічога не адбылося, пайшоў на выбары, нічога не сталася. Я абсалютна перакананы, што у Лукашенка асэнсоўвае канкрэтны план. Ён марыць захаваць сваю дыктатуру, вось дыктатуру лукашэнкаўскага ўзору, і каб ягоным пераемнікам быў малодшы Лукашенко. Вось гэта базавы план, да якога яны ідуць. Евген, перед тым, як мы тебе адпусцім, яшчэ одно пытанне караценькае да тебе. Так, вось, думаю, што все звярнулі ўвагу на тое, што на гэтым марафоне адзінства клан Лукашенко, ягоная вось гэта мафія, з'явілася упершыню фактычна в такім складзе публічна. І Ірына Абельская, і Мікалай, і Віктор Шейман быў, ну все, так? Як ты інтэрпрэтуеш тое, што яны адкрыта, нахабна з'явіліся? Мне вот здаецца, што гэта значыць, што яны, ну ім ужо все роўна. Яны ўжо не звяртаюць увагу на грамадскую думку, ім ужо плеваць на тое, як беларусы адрэагуюць на вот з'яўленне такой дзіўнай кампаніі. Шеймана, Колі Лукашэнкі, Александра, нейкіх маладых жанчын. Як ты гэта бачыш? Ну, я бачу гэта так, што Ірына Абельская гэта абсалютна лаяльная лукашыстка. Нават яе старэйшы сын, так, ён жа ж, ну, пасынак Лукашэнкі, ён жа таксама абсалютна лукашыст, Лукашэнку падтрымлівае па поўнай праграме, то бок гэта абсалютна лаяльныя людзі. Так, раней Лукашенко любіў з'яўляцца, от у яго быў такі вобраз мачо, чэмпіён, любіў з мадэлямі, прытым з рознымі з'яўляцца на людзях, а зараз ужо праблемы са здароўем, ужо ён не цягне на ролю мачо, накручваюць ролю мудрыца, от краіну захаваў і гэтак далей. І, адпаведна, гэтай ролі ўжо можна і Ірыну Абельскую побач пасадзіць, няма ніякіх праблемаў. Мачо Лукашэнкі ўжо няма.
Євген, дякую тобі за твій коментар, за твій час. Це був з нами на сувязі Євген Волошин, автор ютуб-канала «Пора». Дякую тобі. А ми зостаємося в студії з Дмитром Міцкевичем. Дмитро, перед тим, як перейдемо до наступної теми, я тебе дозволю запитаю ще один аспект, одну тему. Сьогодні з'явилася новина про те, що рихтуються зміни в Кримінальному кодексі Білорусі. Має там з'явитися новий артикул 366.1. Він називається так. Гвалт або погроза у дочиненні до президента Республіки Білорусь або президента, який спинив виконання своїх повномоцтв. Ці Лукашенко підстраховується, каб переслідували за магчимий гвалт супроти його як былого президента? Як ти це розумієш? Ну, до речі, цікаво, що час від часу з'являються ось такі проекти. Мовляв, штосьці там заховаць, даць нейкія гаранты і гэтак далей. Мне здаецца, што на дадзены момант гэта просто частка такой гульні. Зноў жа, каб вкінуць штосьці ў інфармацыйнае поле, таму што тут всім здаецца больш-менш зразумела, што яны і так гуляюць ва-банк. Яны і так разумеюць, што захаваць всю гэтую канструкцыю будзе вельмі складана. Можа, конечно, Лукашенко і верыць, што ў яго вось пры такой сістэме атрымаецца яе камусьці перадаць. Але мы памятаем, што, слухайце, калі ў маршала Ціта не атрымалася. Прабачце, у чалавека, які па ўзроўні арганізацыі рухаў быў на некалькі галоваў вышэйшы. Калі ўжо ў яго, прытым в іншай краіне, не атрымалася такое зрабіць, то я не думаю, што у Лукашэнкі, прытым пры такой сістэме значна больш хліпкай, атрымаецца нейкім чынам выруліць. Так, Дмитрий, дякую. Мы яшчэ вернемся да твоей аўтарскай рубрыкі «Лінія фронту», якая будзе пазней, а цяпер я прапаную перайсці да наступнай тэмы. Падчас так званай выбарчай прэс-канферэнцыі Лукашенко не ўтрымаўся, каб не выказаць усё, што думае і пра Польшу, а таксама, што чакае ад яе. Ці знойдуць сумесныя кропкі паразумення Менск і Варшава? І на што гатовы Лукашенко, каб іх урэшце адшукаць? Віталь Бабін. Наши братья-поляки не поймут, если мы не поговорим. Усяго одно пытанне ад журналіста тэлеканалу «Польсат» Марека Сыгача пра мігранцкі крызіс падчас прэсавай канферэнцыі ў дзень гэтак званых выбараў выклікала ў Лукашэнкі цэлую палітру эмоцыяў. Польша проводит против Беларуси самую агрессивную, плохую политику. Дыктатар прысвяціў стасункам з нашаю заходнюю суседкай як мінімум 20 хвілінаў маналогу, абвінавачанні на адрас Варшавы гучалі ва ўсім. Вы нас начали душить. Самапрызначаны прэзідэнт казаў і пра незаконныя санкцыі, і пра нежаданне дамаўляцца, і пра няўдзячнасць Польшы адносна уведзенага рэжымам без візу. Мы же для поляков без визы организовали, а вы своих людей не пускаете к нам. Почему? Потому что они увидят реальную действительность. У него отношение к Польше всегда было эмоциональнее, чем с другими странами. Может быть, потому что Польша быстрее развивалась в таком экономическом плане. Может быть, потому сейчас, что так много белорусов именно и в Польшу уехало. Может быть, из-за Белсата, который ему всегда не нравился. Аднак Лукашенко не быў бы Лукашэнкам, калі б не згадаў балючага для сябе 2020 года, ды абвінаваціў палякаў у тым, што гэта яны вывелі людзей на вуліцы, ды спрабавалі зрынуць яго з пасады кіраўніка дзяржавы. Но это не просто вмешательство в выборы, в выборный процесс. Вы просто хотели развалить страну. Вы обострили до невозможности отношения. Вы хотели наших поляков в Беларуси повернуть против меня, против власти и так далее. Кажется, что он стал верить в собственную ложь. И в том и отличается Александр Григорьевич 10-летней и 20-летней давности от нынешнего, что тогда он говорил неправду, но не верил в эту неправду. А сейчас дела, к сожалению, стали хуже. Варшава паводле дыктатара гэтак і не адумалася, бо рыхтуе ўзброеныя харугвы, каб дапамагаць украінцам адстойваць незалежнасць, але перадусім плануе захапіць заходнюю Беларусь і заходнюю Украину. Не претендуйте. Купили вы у корейцев танки, ну и Господь с вами. Не кричите, что вы там против России. Это какой России? Вы же граничите не с Россией. Вы граничите с Белоруссией. С Калининградом вы хотите там разобраться? Не советую вам. Дастаткова згадаць, як праз беларускую мяжу ў лютым 2022 года расійская армія ўварвалася ва ўкраіну, каб яшчэ раз пабачыць, наколькі маніпуляцыйна гучаць і гэтыя заявы.
вынуждены действовать, как будто бы риск такого же был и в отношении нашей страны. Но из-за этого мы вынуждены вот покупать все эти и американские, и корейские танки. У той жа час прагучалі і старыя песні пра галоўныя мігранты, гэта праблема Еўропы, сцяна на беларуска-польскай мяжы няўстойлівая, а польскія памежнікі забіваюць і закопваюць тых, хто спрабуе незаконна пераадолець заслону, якую Польша збудавала менавіта з прычыны мігрантскага крызісу, распачатага менскім рэжымам. Мы не собираемся на вас нападать. Зачем? Мы же не сможем вас победить. Но и вы должны знать, что вы нас не победите. Никогда. Это очень сложно. Нягледзячы на бясконцыя папрокі, дыктатар усё адно зацікаўлены ў аднаўленні стасункаў з Варшавай, а на выстаўленыя умовы з боку польскіх уладаў спыніць правакацыі на мяжы, выдаць забойцу польскага жаўнера і вызваліць палітычных вязняў, Лукашенко мае сваё бачанне. Альтернатива – мирное существование и развитие наших отношений, торгово-экономических. Мы хотим этого. Если вы готовы в этом отношении, то солдат, которого вы там убили или вашего убили, подшепуты и прочее, это такая мелочь, которую мы всегда можем решить. Мне кажется, что с этим никто не смирится, но он хотел бы, чтобы ему это забыли, хотел бы, чтобы ему забыли эту границу и хотел бы опять поторговать людьми, я имею в виду политических заключенных, и хотел бы вернуться к этому, что было. Но я надеюсь, мы не вернемся. Таму галоўны жалезабетонны аргумент з боку Лукашэнкі – гэта уласна ягоная асоба, міралюбівая і безальтэрнатыўная, як падчас усіх псеўдавыбараў, якія ён праводзіць апошнія дзесяцігоддзі. Поверьте, в Беларуси больше никогда не будет президента другого, который бы так хотел добрых отношений с поляками. Зрэшты, польскае кіраўніцтва мяркуе інакш. За апошнія 4,5 гады ніхто з афіцыйнай Варшавы нават не палічыў патрэбным паразмаўляць як з Лукашэнкам, гэтак і з ягонымі прыслугачамі. Так, Александр Лукашенко правёў нараду з кіраўніцтвам сілавога блоку. Прысутнічалі кіраўнікі так званых КДБ, МУС, Мінабароны, Дзяржаўнага памежнага камітэту. Пра гэта Зміцер Міцкевіч, мой калега, падрыхтаваў сваю аўтарскую рубрыку под назвай «Линия фронту». Она про бяспеку і про то, што адбываецца ў Беларусі і вакол яе. Зміцер, што ты Да, сёння падрыхтаваў? сапраўды, вот гэтае мерапрыемства было таким фармальным. Дыктатар падпісаў рашэнне на ахову дзяржаўнай мяжы на 2025 год. Гэта адбываецца на пачатку кожнага году, але вось сёлета з падпісання зрабілі публічную падзею, хоць і дэталяў не шмат. Відавочна, што за зачыненымі дзвярыма абмяркоўваліся пытанні дзеянняў рэжыму Лукашэнкі на мяжы. Магчыма, гаворка ішла і пра далейшае развіццё гібрыднай атакі з выкарыстаннем нелегальных мігрантаў. Аднак публічна Лукашенко звярнуў увагу менавіта на вайсковы складнік. Одни пограничные войска обеспечить охрану государственной границы не в состоянии. Скажу откровенно, нам очень важно, наряду с защитой государственной границы со стороны пограничных войск, наиважнейшим вариантом является то, чтобы они нас вовремя предупредили об угрозах. Другие ведомства тоже занимаются этим, но прежде всего это задача пограничников наших – предупредить о возможных угрозах нашей безопасности. Падобна, што ў дадзеным выпадку мы маем справу з класічным для Лукашэнкі дубляваннем функцый сілавых ведомстваў. Бо тут проста супярэчнасці. Памежныя войскі якраз і мусяць займацца бяспекай непасрэдна на мяжы. А вось інфармаванне аб магчымых пагрозах – гэта ўжо справа ў першую чаргу спецслужбаў, якія мусяць мець всю інфармацыю, звязаную з верагоднасцю пагрозаў дзяржаўным межам краіны. Дзеля чаго такое дубляванне функцый адбываецца? Гэтакім чынам прасцей кантраляваць сілавікоў. Калі адну і тую ж задачу выконвае некалькі ведомстваў, яны канкуруюць паміж сабою. Адпаведна, робіцца складаным зманіпуляваць нейкай інфармацыяй ці ўвогуле стварыць нейкую змову. Але і эфектыўнасць працы, канешне ж, падае. Дзе нянек многа, там дзіця без нога.
Лукашенко падкрэсліў, што сітуацыя на мяжы складаная і працы, маўляў, хапае для памежнікаў і для мытнікаў. Кіраўнік жа гэтак званага дзяржаўнага памежнага камітэту адзначыў, што хоць рухаў з боку сумежных дзяржаў не назіраецца, сітуацыя застаецца напружанай. Дарэчы, вось у такой атмасферы адбываецца ўмацаванне на мяжы з Украінай, дзе днямі ўсталявалі дадатковыя ўмацаванні, знакамітыя бетонныя зубы цмока. Яшчэ адна важная рэч – чарговы скандал, звязаны з сіламі абароны Украіны. Ад сярэдзіны студзеня абмяркоўваецца сітуацыя з пераводам спецыялістаў авіяцыйнай галіны проста ў пехоту. Гісторыя пачалася 12 студзеня, калі ваенныя часткі паветраных сілаў ЗСУ атрымалі паведамленне аб масавым пераводзе асабовага складу пехоту. Пераважна пад перавод трапляюць авіяцыйныя тэхнікі. 14 студзеня свет убачыла вось гэтае відэа. Однак сьогодні ми стикнулися з такими реаліями, з викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всього технічного персоналу в піхоту, що означає крах повітряним силам. Гэта зварот авіяцыйных тэхнікаў паветраных сілаў ЗСУ са 114-й прыкарпатскай брыгады. Адразу пасля яго публікацыі ў медыях пачалі з'яўляцца іншыя падобныя матэрыялы. Высветлілася, што ў пехоту пераводзяць не толькі спецыялістаў з авіяцыі, але яшчэ і з мабільна-агнявых групаў супрацьпаветранай абароны, ды нават аператараў радыёлакацыйных сістэмаў. Паводле разлікаў экспертаў, для абслугоўвання аднаго самалёта можа быць неабходна да 50 чалавек. Як мінімум палова – афіцэры з профільнай вышэйшай адукацыяй. То бок спецыялісты, на падрыхтоўку якіх пайшло мінімум 5 гадоў. Вышкаліць спецыялістаў супрацьпаветранай абароны таксама немалы высілак. І адпраўляць такіх людзей у пехоту – гэта літаральна забіваць цвікі мікраскопам. Сітуацыя выклікала такі рэзананс, што на яе вымушаны быў рэагаваць сам Уладзімір Зеленскі. Сьогодні було багато різної інформації, обурення та обговорень по переведеннях. Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань нашій авіації, ППУ та мобільним вогневим групам. У той жа час у Генштабе ЗСУ адзначылі, што востра дэфіцытных спецыялістаў інжынерна-авіяцыйнай службы паветраных сілаў, якія абслугоўваюць самалёты, у пехотныя падраздзяленні пераводзіць не планавалі і не плануюць. Аднак The Kyiv Independent са спасылкамі на свае крыніцы піша, што пераводы спецыялістаў у пехоту працягваюцца і далей. Зміцер, дзякуй табе за твой агляд. Нагадаю, гэта была аўтарская рубрика з Дмітрам Міцкевічам, яго калегі пад назвай «Лінія фронту» па сітуацыі, звязанай з бяспекай Беларусі і вакол яе. Дзякуй, Зміцер. Дзякуй вялікі. Мы пераходзім да наступнай тэмы. Пакуль Лукашенко раздае каманды сілавікам на нарадах, Ціхановская прадставіла Беларусь на юбілеі вызвалення былога гітлераўскага канцлагера Аўшвіц. Палітычныя лідары разам з тымі, хто перажыў зняволенне ў нацысцкім лагеры смерці, ушанавалі 80-ю годкі вызвалення. Былы канцлагер Аўшвіц-Біркенау, а цяпер музей, сабраў 56 ацалелых ахвяраў і дэлегацыі з 61 краіны свету. Падчас урачыстасцяў Святлана Ціхановская перамовіла з Чарльзам Кушнерам, бацькам зяця Дональда Трампа, Джэрэда Кушнера. Бацькі Чарльза Кушнера – габрэі з Наваградка. У цырымоніі на запрашэнне прэзідэнта Польшы Анджэя Дуды між іншых прынялі ўдзел канцлер Нямецчыны Оляф Шольц, прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі, кароль Вялікай Брытаніі Чарльз III, кароль Іспаніі Філіппа VI і каралева Іспаніі Летысія, прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон. Прадстаўнікоў Расіі за развязаную Пуціным супраць Украіны агрэсію не запрасілі, як і Александра Лукашэнку. Ён удзельнічаў ва ўрачыстасцях вызвалення канцлагера 30 год назад, у далёкім 95-м. Сёлета ягонае месца заняла дэлегацыя дэмакратычных сілаў Беларусі.
Сусветныя палітыкі не выступалі з прамовамі, а магчыма, апошні раз выслухалі тых, хто пацярпеў і стаў сведкам аднаго з найвялікшых зверстваў чалавецтва, пасля чаго разам паставілі свечкі на знак змрочнай гадавіны. Больш як 1 100 000 асобаў, пераважна габрэі, загінулі ў газавых камерах або ад голаду, холаду ды хваробаў у Аўшвіцы. Большасць вязняў прывезлі ў грузавых вагонах, напакаваных як быдла. Сярод іх былі і габрэі, вывезены з Беларусі, а таксама беларусы, якія ўдзельнічалі ў супраціве ці былі, на думку нацыстаў, нядобранадзейнымі. Агулам жа з 1941 да заканчэння Другой сусветнай вайны нацысцкі рэжым забіў 6 мільёнаў габрэяў ды іншых асобаў, што не адпавядалі нацысцкай ідэі расавай перавагі па ўсёй акупаванай немцамі Еўропе. 27 студзеня 1945 года Аўшвіц-Біркенау вызвалілі савецкія жаўнеры. Гэта дата сталася міжнародным днём памяці ахвяраў Галакосту. Антыкарупцыйныя пратэсты ў Сербіі не сціхаюць 3-й месяц. Яны ўжо прывялі да першых вынікаў. Прэм'ер гэтай дзяржавы Мілаш Вучевіч падаў у адстаўку. Прэзідэнт жа Сербіі Александр Вучыч кажа пра тое, што калі новы ўрад не сфармуецца на працягу 30 дзён, то прыйдзецца праводзіць выбары. Мірнымі пратэстамі можна зрынуць аўтарытарны рэжым. Нават, калі за ім стаіць Расія і Кітай, высветляла Наста Іліна. Прэм'ер-міністр Сербіі, мэр гораду Нові Сад, дзе ў лістападзе абрынуўся на людзей адноўлены вакзал, падалі ў адстаўку. Гэта першыя вынікі мірных пратэстаў, якія не згасаюць у Сербіі 3-й месяц. Прэзідэнт краіны ўсцяж трымаюцца ўлады і гразіцца новымі парламенцкімі выбарамі, калі парламент на працягу 30 дзён не вызначыцца з новым прэм'ерам. Угрожена нам є стабільність. Наша стабільнасць знаходзіцца пад пагрозай, наш грамадзянскі спакой знаходзіцца пад пагрозай і многія іншыя рэчы пад пагрозай. Некаторыя людзі штодня здзяйсняюць гвалт усімі магчымымі спосабамі. Прэзідэнт Сербіі на патрабаванні студэнтаў публікаваў дакументы, звязаныя з трагедыяй у Новым Садзе ўжо 3 разы. Кожны раз нечага не хапала. Што цікава, студэнты разам са сваімі выкладчыкамі правяраюць гэтую дакументацыю, ці адпавядае яна рэчаіснасці. І свае пытанні яны скіроўваюць не Вучычу, а адразу ў суды. У Сербіі студэнты не пратэставалі больш чым 20 гадоў. Мы, старэйшае пакаленне, былі актыўнымі ў 90-е. Мы думалі, што цяперашняя генерацыя згубленая, але яны нас усіх здзівілі. Да ўсяго ў іх новыя навыкі, якія яны актыўна выкарыстоўваюць для самаарганізацыі і пратэстаў. Пратэсты доўжацца 3-й месяц і, як я адчуваю, прэзідэнт пачаў баяцца, бо пачаў рабіць памылкі ў сваіх публічных выступах, бо заўсёды ён выглядаў даволі упэўненым. Рэканструкцыя чыгуначнага вакзалу ў Новым Садзе – праца кітайскіх падрадчыкаў, але тэрміны здачы аб'екту прыспешвалі. Кітай, які інвестуе ў інфраструктуральныя праекты, звычайна не правярае, куды ідуць гэтыя сродкі, як і не адсочвае умовы рэалізацыі інвестыцыйных праектаў. У гэтым і ёсць прычына карупцыі, як на агульнанацыянальным, так і на лакальным узроўні. Грошы папросту раскрадаюцца на ўсіх узроўнях. Еўразвяз, у адрозненне ад Китая, патрабуе празрыстасці, калі гаворка вядзецца пра ягоныя інвестыцыі. І асноўная праблема сёння ў тым, што ў Сербіі няма рэальнай пазіцыі, якая магла б гэтым шэрым схемам супрацьстаяць. Цяперашнія пратэсты не скіраваныя на тое, каб падтрымаць апазіцыю, якая ў меншасці ў парламенце, ці даўно байкатуе выбары. Пытанне нумар 1, якой будзе новая апазіцыя, якая нараджаецца на вуліцах цяпер. Пратэсты будуць працягвацца. Студэнты ўжо анансавалі, што яны выйдуць 1 лютага і будуць блакаваць 3 масты ў Новым Садзе. І мы паглядзім таксама за рухамі ўладаў. Ці будзе проста заменены прэзідэнт, ці будуць новыя выбары. Прэм'ер пайшоў у адстаўку, будуць прызначаныя выбары. Усё больш кажуць пра стварэнне эксперцкага ўраду, каб ён стаў тэхнічна пераходнай уладай. Безумоўна, з аднаго боку, Кітай
Кітай можа пераймацца, бо такі эксперцкі ўрад можа сказаць: так, мы маем дамовы, але трэба спраўдзіць рэалізацыю праектаў. Але, здаецца, злосць сербаў пасля трагедыі ў Новім Садзе на Вучыча, а не на Кітай. Калі апазіцыя ўтворыцца і яна не будзе мець сувязь з Александром Вучычам, то мусіць дамаўляцца з вуліцай. Гэта значыць з грамадствам. Не толькі Кітай мае інтарэс у Сербіі, як вакна ў Еўропу. Паводле цяперашніх дадзеных Нацыянальнага банку Сербіі 65 замежных інвестыцыяў належыць еўразвязу. ЗША становіцца ўсё большым гульцом у Сербіі і рэгіёне. Пра гэта проста гучна не гаворыцца. Але чый голас у рэгіёне сапраўды не сціхаў, дык гэта Расеі. Nigdy Serbię Rosja nie zaatakowała, nigdy nie Расія ніколі не нападала на Сербію і не пагражала інвазіяй у адрозненні да Украіны, але наадварот, сербы да сёння ўдзячныя Расіі за змаганне супраць асманаў яшчэ ў 19 стагоддзі. Сербы не баяцца Расіі, сербскае грамадства і хоча, і не хоча ўваходзіць у еўразвяз, 44% супраць еўраінтэграцыі. Да ўсяго Расія закідвае Сербію дэзінфармацыяй праз Спутнік, Тік-Ток, Твітер. І пытанне галоўнае, ці Пуцін у сувязі з вайной ва Украіне забыўся на Вучыча і свой інтарэс у Сербіі. І ці Пуцін схамянецца і працягне руку дапамогі Александру Вучычу, як калісьці Александру Лукашэнку. Цікава, што будзе адбывацца ў Сербіі, бо там упершыню за апошнія чвэрць стагоддзя пасля падзення рэжыму Слабадана Мілошавіча, сябра і калегі Александра Лукашэнкі, там у Сербіі ёсць шанец на перамены і разварот на захад. А гэта была праграма «Прасвет». З вами Сергей Пелеса. Дзякуй вам за ўвагу і бачымся роўна праз тыдзень. Да пабачэння.